Я свинка Пеппа. Это мой маленький братик Джордж. Это моя мама свинья. А это тата свин. Свинка Пеппа. Икаука. Пеппа, Джордж, мама і тата снедаюць. Сёння цудоўны сонечны дзень. Пеппа і Джордж не могуць дачакацца, калі пойдуць гуляць у сад. Мама, можна нам пайсці на двор пагуляць? Пойдзеце гуляць, калі паснедаеце. Джордж, не пі сок так хутка. Джордж выпіў свой сок надта хутка, і цяпер у яго ікаўка. Цяпер нам можна пайсці пагуляць? Не, пакуль Джордж ікае. Але Джордж ужо больш не ікае. Праўда, Джордж? Добра. Ідзіце на двор гуляйце, але прыглядай за Джорджам. Пеппа і Джордж любяць гуляць у садзе. Джордж, я буду кідаць мячык, а ты будзеш лавіць яго. Джордж, калі ласка, перастань ікаць. Джордж! Цяпер ты кідай мячык, а я буду лавіць. Джордж! Вось жа, з-за Джорджавай ікаўкі немагчыма гуляць. Джордж, я ведаю, як прыпыніць ікаўку. Рабі, як я скажу. Патры сваю макушку і жывоцік. Добра, ты больш не ікаеш. Здаецца, Пеппін спосаб не дапамог. Джордж, ты ўсё зрабіў не так. Я ведаю лепшы спосаб. Спачатку паскачы 3 разы на адной назе. Цяпер памахай рукамі і высалапі язык. А цяпер заплюшчы вочкі і хуценька пакруціся 3 разы. Новы Пеппін спосаб таксама не дапамог. Джордж усё яшчэ ікае. Я ведаю, каб прайшла ікаўка, трэба напужаць Джорджа. Джордж, я цябе напужаю, але памятай, гэта проста гульня. І гэта для таго, каб ты перастаў ікаць. Памятай, я цябе пужаю не па-сапраўднаму. Пеппа, трэба быць больш чуллівай да Джорджа. Ён яшчэ маленькі. Прабач, мама, я проста хацела, каб Джордж перастаў ікаць. Джордж перастаў ікаць. А вось тата свін з 2 шклянкамі соку. Джордж, калі ты будзеш піць вельмі хутка, зноў будзеш ікаць. Я не такая маленькая, як Джордж. Я магу піць сок так хутка, як захачу.